Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. І прапаную сённяшні цудоўны дзень пачаць з віншаванняў. Кася, кого і з чым ти збираєшся віншаваць? Эх ты, а яшчэ разумнік. Сёння ноччу Надыходзіць стары Новы год. Ці Новы год па старым стылі. ура! Калі хто з вас праспаў свята 31 снежня, сёння выдатны шанс загадаць запаветнае жаданне. Ой, дзякуй, што нагадалі пра яшчэ адно свята, сябры. Віншуем! А зараз Прапаную паглядзець і паслухаць віншаванне са старым Новым годам ад незвычайных артыстаў. Ого, цікава. І чым яны незвычайныя? Трохі калматыя, але вельмі таленавітыя. зацікавіла Кася. З такімі артыстамі усе захочуць пазнаёміцца. Без праблем. Кася, гэта ж ваўкі. Яны страшэнныя. Ніколечкі, гэтыя ваўкі самі захацелі з намі пазнаёміцца. Спачатку яны правядуць для нас майстар-клас па гульні ў даганялкі. Ваўкі вельмі спрытныя. Гуляць з імі ў даганялкі не вельмі бяспечна. Я ж сказала, гэта мае сябры, і яны сапраўдныя артысты. А чаму ты іх так назвала, Кася? Бо зараз мы пачуем воўчыя спевы. У-ху! Толькі трэба крыху пачакаць. Ніколі не чуў трыа ваўкоў. Зараз артысты пап'юць вады перад выступленнем. Цяпер настройка. А вось і песня. Ваўкі-артысты спяваюць сапраўды прыгожа. Але сумнавата. Такая у іх зімовая песня. Засумуеш тут, калі вакол снег і даволі холадна. Значыць, летом, калі стане цяплей, спевы стануць весялейшымі. Думаю, так. Кася, а ты дамовішся са сваімі сябрамі, каб яны далі для нас яшчэ адзін канцэрт, летні. Без праблем. Здорава. Ну, як вам воўчае віншаванне? Вельмі арыгінальнае. Дзякуй, Кася. Ты такая храбрая, Кася. Не побаялася пазнаёміцца з драпежнікамі. Чаго не зробіш для сяброў і любімай праграмы. Тады і мы з Патапам зараз зробім прыемны сюрпрыз для цябе, Кася, і для ўсіх гледачоў. Ой, дзякуй. Ой, нам прыемна. У святочным эфіры Добраранка мультфільм пра Гарэзу Машу і яе сябра Мішу. Ура! Глядзім, сябры. Сябры, пагадзіцеся, Новы год – час цудаў. Сапраўды, Лесік? Шкада, што ў нас няма знаёмых чараўнікоў. Яны б абавязкова зрабілі які-небудзь цуд. Між іншым, Кася, цуды могуць рабіць і звычайныя людзі. Лесік, ты гаворыш пра штосьці канкрэтнае? Так, я хачу падзяліцца з вамі дзіўнай гісторыяй цудоўнага выратавання. Ого, цікава. Глядзім і слухаем уважліва. Ой, гэта алені? Ой, якія сімпатычныя. Цэлая сям'я. Але яны нейкія сумныя. Лесік, расказвай, што з імі адбылося? Гэтыя алені выпадкова апынуліся на замёрзлым возеры і трапілі ў палон. Як? Чаму? Справа ў тым, што капыты аленяў не прыстасаваны да перасоўвання па такіх слізкіх паверхнях. І ўсе спробы звяроў перасекчы возера ні да чаго не прывялі? Менавіта, таму знясіленыя жывёлы проста ляжалі на лёдзе. А, Лесік, я зараз заплачу. Як шкада аленяў. Кась, не трэба плакаць. Лесік жа сказаў, што гэтая гісторыя пра цудоўнае выратаванне. Менавіта Патап. Сям'ю аленяў убачыў мужчына, які катаўся на каньках па лёдзе замёрзлага возера. Фух, сапраўды цуд, што ён там апынуўся. З дапамогай вяроўкі мужчына ўзяў парнакапытных на буксір і даставіў іх да бліжэйшага берага. Ой, глядзіце, няшчасных аленяў прыйшлося літаральна выштурхваць на бераг. Але інакш жывёлы ніяк не маглі выбрацца з лядовага палону. Ай, як цудоўна, што сям'я выратавалася. Сябры, а я зразумела,
Пра што гаварыў Лесік? Мы без чараўніцтва можам рабіць невялікія, але вельмі важныя цуды. Менавіта. Дапамагчы малым ці старенькім, Насыпаць зярнятак птушкам, падабраць смецце. падарыць усмешку. Бачыце, колькі простых добрых учынкаў можна зрабіць. І калі мы ўсе возьмемся за справу, жыццё стане лепш. Лесік, дзякуй за гэты урок дабрыні. Я больш ніколі не забудуся, што магу сама рабіць простыя, але такія важныя цуды. Між іншым, сяброўства гэта таксама цуд. Правільна, Потап. Цуд, які мяняе тых, хто сябруе, у лепшы бок. Так, мы вучымся слухаць і разумець адзін аднаго, спачуваць і саступаць. Лесік, а давай зараз мульцік пра сяброўства паглядзім. Выдатная прапанова. Давайте глядзець. Сябры, добраранак працягваецца. А значыць, працягваюцца і сюрпрызы. І зараз мы запрашаем вас у неверагоднае зімовае падарожжа. А, такога вы яшчэ не бачылі. Так што паляцелі! Пагадзіцеся, мы быццам трапілі ў казачны горад. А між тым, гэта не казка, а рэальнасць. Парк, які называецца «Свет лёду і снегу». З 1999 года такі зімовы парк-горад будуюць кожную зіму у кітайскім Харбіне. У парку больш за 2000 ледзяных і снежных скульптур. І ўвечары яны ўсе вельмі прыгожа падсвечваюцца. Над стварэннем такога горада больш за 10 000 будаўнікоў працуюць цэлы месяц. Але вынік таго варты, штогод зімовы парк наведваюць мільёны турыстаў. Тут, як і ў сапраўдным горадзе, працуюць кафэ і магазины. Так што, калі вы змерзлі падчас прагулкі, можна адагрэцца. А яшчэ тут на кожным кроку можна зрабіць фотаздымкі, і ўсе яны будуць выглядаць казачна. Яшчэ ў парку штогод праводзіцца міжнародны конкурс ледзяных скульптур, у якім з задавальненнем прымаюць удзел каманды з розных краін. І ў руках майстроў з лёду атрымліваюцца сапраўдныя шэдэўры. Шкада толькі, што вясной уся гэтая казачная прыгажосць знікае. Кася, з-за гэтага не варта сумаваць. Затое кожны год парк выглядае па-новаму. У людзей ёсць магчымасць зноў і зноў прыдумваць скульптуры і будынкі са снегу і лёду. Так, хлопчыкі, у мяне ідэя. Ты натхнілася, Кася, і хочаш пабудаваць ледзяны горад у нас у двары? Ну, горад гэта вельмі складана. А вось зляпіць са снегу усіх вядучых добраранка у нас, думаю, атрымаецца. А што, добрая ідэя. Увечары можна будзе упрыгожыць снежных нас гірляндамі і сустрэць стары Новы год. Здорава, так і зробім. Дык чаго мы сядзім? Пабеглі ў двор! Кася, а як жа добраранак? У нас, між іншым, яшчэ адзін мультфільм застаўся. О, мультфільм! Выдатна! Яшчэ толькі раніца, а ў нас ужо столькі прыемнага адбываецца. Давайце глядзець. А зараз... Прапаную развітацца з гледачамі і бегчы ў двор ляпіць нас са снегу. Кася, а як жа заняткі? Усім трэба наведаць яшчэ садкі і школы. Ой, прабачце, сябры, я так захапілася. Значыць, сустракаемся ў двары пасля заняткаў. Сябры, наперадзе новы, цікавы, перадсвяточны дзень. Правядзіце яго карысна. Цікава. А самае галоўнае – весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!